Вал Клемент. Круглая сквер. Літаратурныя зацемкі. Прачытаць гэтую кнігу я меў найменей 3 прычыны. Па-першае, я таксама вырас у Менску на круглай плошчы і ў тыя самыя часы, якія ў сваім аўтабіяграфічным рамане апісвае аўтар. Па-другое, аўтар у пачатку 1990-х пераехаў у Лондан, а я тады сама у Вільню. То бок я разумеў, што гэта не савецкая кніга пра наша савецкае дзяцінства, і ў нас мусіць быць падобны досвед. Па-трэцяе, у бібліятэцы Віленскага беларускага музею імя Івана Луцкевіча мне давялося чакаць гэтыя кнігі ў чарзе, што, само сабою, сведчыла пра яе запатрабаванасць. У прадмове да кнігі пісьменнік Уладзімір Арлоў кажа: «Гэты раман нязменна дасціпны, вельмі асацыятыўны, з элементамі антыутопіі, вясёлы і гаркавы, саркастычны і часам цынічны, прасякнуты гумарам, іроніяй і, што самае галоўнае, самаіроніяй, якая ёсць найлепшым сродкам самаабароны, не дазволіць вам засумаваць». Гэта дакладная характарыстыка, сумаваць не выпадае. Хоць, магчыма, гэтак наўпрост заяўлены сарказм, цынізм ды самаіронія выклікалі ў мяне завышаныя чаканні, бо чагосьці такога незвычайнага ў кнізе я не знайшоў, бо цынізм і сарказм і іронія тут на дастатковым узроўні. Хоць калі ўявіць падобнае выданне ў савецкія часы з гледзяшча дазволенага ў СССР, то, безумоўна, так пісаць пра тагачаснае жыццё у панятках цэнзуры было і саркастычна, і цынічна, а гэта значыць немагчыма. Напэўна, рэч у тым, што і аўтару, і Уладзю Арлову, і мне, якія прыйшлі менавіта адтуль з СССР, давялося не раз карэктаваць і сваё пісьмо і светапогляд. Да прыкладу, я спрабаваў уявіць сябе на месцы аўтара ў ягоныя дзіцячыя гады, хоць фармальна і быў тады на ягоным месцы, але уявіць не змог. І прыйшоў да высновы, што папросту не магу уявіць сябе на месцы тагачаснага сябе. А фармальна, паўтаруся, усё, як ні круці, супадае. І не толькі ў сэнсе геаграфіі, школы, сям'і. Як сябе прэзентуе сам аўтар, цытую: «Вал Клемент нарадзіўся пад псеўданімам Васіль Еўдакімаў у 1957 годзе ў Менску у сям'і выкладчыкаў ВНУ. Пасрэдна вучыўся ў школе, займаўся плаваннем, а ў вольныя хвіліны пасвіў аблокі». Канец цытаты. І няхай сабе аўтар на 2 гады старэйшы, няхай мае бацькі былі з наменклятуры, што на той час іх няшмат адрознівала ад ягоных, ад прафесуры. І плаваннем я так настойліва не займаўся, але ўсё астатняе у нас супадае. Асабліва, што да пасрэднага навучання і пасьбы аблокаў. Вал Клемент. Круглая сквер. Літаратурныя зацемкі. Вось жа і школа ў нас была тая самая, 50-я. Мая родная сястра, таксама старэйшая за мяне на 2 гады, вучылася там сама, і калі я спытаўся ў яе пра чалавека з прозвішчам Еўдакімаў, яна радасна ўсклікнула: «Вася, з першай клясы вучыліся ў 50-й школе». Дарэчы, і сітуацыя з сястрой супадае. У аўтараў бацькоўскай сям'і таксама было 2 дзяцей, ён і старэйшая сястра. Вал Клемент нават паразважаў на гэтую тэму, цытую:
Атрымаўшы свае дыпломы, бацькі ўладкаваліся на працу і стварылі ўзорную савецкую сям'ю з абавязковымі дваімі разнаполымі дзецьмі. У той час сямейнае жыццё савецкіх людзей было строга арганізаванае, і кожная спелая ячэйка грамадства, прынамсі ў БССР, мусіла мець дваіх дзяцей – дзяўчынку і хлопчыка. Адно дзіця ці трое былі даволі рэдкім выключэннем, а болей за траіх дазвалялася мець толькі алкаголікам. Канец цытаты. Прыгадаўшы 20 сваіх сяброў-раўналеткаў з надзеленых пасадамі сем'яў, я мусіў пагадзіцца. Бадай з адзіным выключэннем у сем'ях было двое – дзяўчынка і хлопчык. Прычым дзяўчынка старэйшая. Выглядае на дзіўнае, але правіла. А паколькі рэгуляваць пол і ўзрост у гэтай справе натуральным чынам немагчыма, даводзіцца казаць пра аборты, якія ў тыя часы былі справай хоць і не публічнай, але і не асуджальнай. Акурат у 1955 годзе Верховны Савет СССР сваім указам легалізаваў аборты. Дакладна магу сказаць, што ўчорашнія вяскоўцы, а сёння людзі пры пасадах, жылі ў досыць жорсткім падпарадкаванні кожнай модзе сярод сябе падобных. Ад адзення ці інтэр'ераў у свежазбудаваных менскіх дамах да складу сям'і. У чым яшчэ магу салідарызавацца з аўтарам, гэта ў нізкапаклонстве перад захадам. Прычым гаворка ідзе не столькі пра матэрыяльнае, колькі пра духоўнае. Кнігі, музыка, кіно. Усё гэта было для нас напоенае духам свабоды. І я не скажу, што гэтым жыло ўсё наша пакаленне. Не. Але мы, відавочна, не надта афішуючы свае думкі і заняткі, якраз гэтым і вылучаліся. Важна, што зусім не таму, што забаронены плод быў салодкі. На захадзе сапраўды было вольнае паветра і нашмат больш разнастайнае і багатае, а прытым спрыяльнае для чалавека жыццё. І казаць пра гэта публічна было небяспечна, як зрэшты і сёння. Захад у Беларусі па-ранейшаму варожы, а Расія ўжо нават не займаецца марнай справай дагнаць і перагнаць Амерыку, а толькі азлоблена варагуе з захадам. У чым не згаджуся з Валам Клементам, дык у ягонай ідэалізацыі 50-й менскай школы. Справа, вядома, цалкам суб'ектыўная, але, цытую, «Славуты палціннік» ці школа нумар 50 на казённай мове быў на той час вельмі ліберальнай установаю. На пераменах птушанятам палцінніку дазвалялася бегаць, скакаць, крычаць, дужацца і ўвогуле заставацца дзецьмі. У вялікай мужчынскай прыбіральні, куды з відавочных прычынаў не маглі пранікнуць Кефіраўна ды іншыя настаўнікі няслушнага полу, высвятляліся адносіны і выпускалася насценная газета «Туалетная правда». Нават выклік да дырэктара не лічыўся вялікай бядой. Андрэй Леанідавіч Матусевіч, высокі хударлявы мужчына ў акулярах, у тонкай металёвай аправе, кіраваў школаю гэтак прафесійна, што ягоная прысутнасць амаль не адчувалася, а палціннік тым часам лічыўся найлепшаю школай у горадзе. Канец цытаты. Аўтар нахвальвае парадкі і ўрэшце, калі ён быў прывезены да дырэктара, яны пасля гутаркі развітваюцца сябрамі.
Мне асабіста тая самая школа запомнілася вялікай колькасцю гулагаўскіх слоўцаў у лексіцы вучняў, кшталту абзывалкі «прыдурак лагерны». А паход да дырэктара, хай сабе і за правіну, скончыўся ягонай пагрозаю выклікаць чорны воран. Былі там і нейкія светлыя блікі, як зрэшты ў кожнай школе, але з улікам маёй пасрэднай вучобы я так і застаўся ў перакананні, што ўласна праўдзівае навучанне маё адбывалася не ў школе, а па-за яе сценамі. Нарэшце, у старэйшых клясах я мусіў перавесціся ў іншую школу. А сёння адшуканы ў сеціве сайт палцінніка з прэзентацыяй нашых 1960-70-х гадоў пакінуў самае панылае і гнятлівае ўражанне. Вал Клемент. Круглая сквер. Літаратурныя зацемкі. Тым часам за мурамі школы адбывалася нармальнае жыццё, якое ў мяне і аўтара шмат у чым супадала. Ад курэння цыгарэт, якое часта ператваралася ў сапраўдныя прыгоды, да малочнага кактэйлю ў гастраноме пад шпілем, ды мноства ўсяго іншага, уключаючы, напрыклад, паходы на цэнтральную плошчу і травеньскую дэманстрацыю. Там усіх сустракалі, цытую, вялізныя памерам з двухпавярховы дом партрэты чальцоў палітбюро. У галерэі палітбюракратаў ёсць партрэт і мясцовага палітбюроўца Пятра Міроновича Машэрава. Чалавек, які паслужыў мадэллю для гэтага партрэта, стаіць на супрацьлеглым баку пляцу на трыбуне, абліцаванай чырвона-брунатным гранітам. Ён шырока усміхаецца і высока ўзнесенай рукой ветліва махае ці то свайму вялізарнаму партрэту, ці то дробным людцам унізе. Канец цытаты. Але ўсім радасна на гэтым не зусім зразумелым свяце жыцця з партрэтамі. Што тут скажаш? Было. І добра, што сплыло. А вось тое, што наадварот усплыло. Вал Клемент распавядае гісторыю свайго сябра Вадзіка. Вадзік не пайшоў на філфак, хоць захапляўся паэзіяй, а пайшоў на фізмат. І здарылася гэта праз тое, што бацька Вадзіка вядомы паэт са званнямі ды прэміямі, але паэт савецкі, сэрвільны, няшчыры. Вадзік тым часам пасля фізмату працуе ў навукова-даследчым інстытуце. Ну і як табе працуецца? Пытаецца Геня, гэта значыць аўтар кнігі Вал Клемент. Далей адказ Вадзіка, цытата. Праца няпыльная, гарбату п'ём. А паміж піццём гарбаты праекты розныя, невядома каму патрэбныя, рыхтуем. Але паэзіі я не магу зусім пакінуць. Некалькі тыдняў таму ў доме літаратара ў закрытым толькі для службовага карыстання архіве, куды мяне пускаюць па знаёмстве, знайшоў творы расстраляных у сталінскі час паэтаў. Творы гэтыя ніколі не былі надрукаваныя, але ў запасніках архіву захаваліся. Генька, гэта проста жах. Галаву круціць. Я не сплю начамі. Ты ўяві, яны ўжо арыштаваныя, добра ведалі, што ніколі не дасягнуць сталага веку, што сыдуць у нябыт маладымі, што ім засталося ўсяго некалькі дзён жыцця. І яны там, у засценках, чакаючы расстрэлу, працягвалі пісаць вершы. І святкавалі сваю маладосць, ведаючы яе хуткі канец. Мне нават падаецца, што яны не вельмі шкадавалі той рэшты жыцця, якой ім не наканавана было пражыць. Мабыць, думалі, што свае найлепшыя гады ўсё ж захапілі.
Гэткія гурманы, узяў са стала жыцця найлепшыя, самыя свежыя і сочныя кавалкі, а астатняга не шкада, няхай забіраюць. Ты можаш уявіць, у нашым з табой веку людзі сыходзілі з жыцця і свае апошнія гадзіны на гэтым свеце аддавалі паэзіі. І вось я думаю, а можа і мы свае найлепшыя кавалкі з'ядаем цяпер, а потым ужо не будзе нічога лепей. Я маю на ўвазе не матэрыяльны дабрабыт ці кар'ерныя дасягненні, але свежасць жыцця, яго эмацыйную вастрыню і паўнату. Канец цытаты. Можна як заўгодна інтэрпрэтаваць гэтыя словы і ўспрыманне расстралянымі паэтамі сваёй гібелі, але такі погляд Вадзіка трэба мець на ўвазе. Магчыма, гэта погляд самой паэзіі, гэтага жарснага тварэння, якое робіцца вышэйшым за ўсё і не прызнае адкладання на потым, на тады, калі гэтага канкрэтнага і найвышэйшага ў ягоным разуменні акту ўжо можа не быць. Як, напрыклад, для самога Вадзіка, які праз некаторы час выкінецца з вакна. На пахаванні Геня падыдзе да ягонай маці са словамі: «Маргарыта Георгіевна, я не са спачуваннямі, у мяне для іх бракуе словаў. Я хацеў запытацца, наколькі я разумею, Вадзім нешта пісаў. І, ведаючы яго, думаю, што пісаў нешта глыбокае. Ці захавалася што?» Маргарыта Георгіевна доўга глядзела на яго халоднымі блакітнымі вачыма, стараючыся зразумець, пра што ідзе гаворка. Урэшце яна разамкнула ссохлыя вусны. Няма нічога. Усё спаліла. Я ненавіджу паэзію, яна забівае. Конец цитаты. Маці паліць вершы сына, фармальна яшчэ не адбытага і непрызнанага паэта, і ўсё сканчаецца няшчасцем. Ведаючы, што кніга Вала Клемента дакументальная, магу сказаць, што гэты выпадак не унікальны, і для мяне ён яшчэ адзін, які гэта пацвярджае. Але падсумаваць такія выпадкі і сказаць, хто ці што тут круціць чалавечымі лёсамі, маці або сын, ці сама стыхія паэзіі, ці, як у сітуацыі з расстралянымі, яшчэ нешта не вазьмуся. Вал Клемент. Круглая сквер. Літаратурныя зацінкі. Удалая знаходка аўтара, калі ён змяняе назвы некаторых менскіх лакацыяў, і карціна гораду нашага дзяцінства пачынае выглядаць завершана і злавесна. Хоць тады яна такой не выглядала, але цяпер разумееш, што менавіта такой і была. На карце гораду аўтар пакідае ў арыгінале дамінантныя назвы, а іншыя, быццам недапраяўленыя здымкі, дапраяўляе. Урэшце атрымліваецца той Менск, якім ён і ёсць. І каб нешта змянілася ў ім, трэба найперш змяніць дамінантны комплекс назваў. Але вось як гэта выглядае праз усю кнігу, цытую. Нават не даўшы скончыць універсітэту, Геню скіравалі на працу ў пракуратуру камісарскага раёну Менску. Геню выдзелілі утульны кабінет на першым паверсе невялікага будынку ў завулку чырвоных канваіраў. Раён далёка не самы кепскі, зялёны і чысты, а з вакна кабінету памочніка пракурора адкрываецца чароўны краявід у стылі сацрамантызму.
Звонку ў двары гаспадарыць элегантная, прахалодная і сухая рудавалосая восень. З блізкага парку чапаеўцаў нязлы вецер прыносіць рознакаляровыя ды рознапародныя лісты дрэваў, якія вялікімі матылькамі плаўна танчаць у паветры. Скончыўшы свае піруэты, стракатыя танцоры стомлена, шырока расклаўшы крылы, кладуцца адпачыць на брук плошчы дыктатуры пралетарыяту, якраз пад ногі вялізарнаму гранітнаму манументу вартавым гулагу. Канец цытаты. У цэлым кніга напісаная роўным стылем, які нагадаў мне колішнія словы расійскага паэта Валерыя Брусава. Паэзія ёсць рэч нерассудачная. Дык пісьмо Вала Клімента, наадварот, цалкам рассудачнае. Магчыма, таму, што сам ён паводле прафесіі юрыст, які карыстаецца толькі прадуманай і выверанай моваю. Капітальна дапамагае яму ў жывамоўі класычны правапіс Тарашкевіца. Напрыканцы застаецца загадка. Ці не прыдуманы гэты аўтар і гэты лёс, якога ў рэальнасці проста не можа быць, бо не можа быць нават двух савецкіх школьнікаў, якія за савецкім часам становяцца юрыстамі у найбольшай лонданскай юрыдычнай канторы і пішуць свой жыццяпіс Тарашкевіцы. Але я тут з уласнага досведу магу пацвердзіць, што ўсё так і ёсць, і што гэта не фікцыя. Апроч іншага, для мяне асабіста гэта адкрыццё. У тым савецкім сутонні, у якім мы гадаваліся ў 1960-70-е гады, я ведаў многіх раўналеткаў, не толькі правільных савецкіх дзяцей, чые сляды згубіліся дзесьці ў безаблічнасці савецкага цэменту, але і вальнадумцаў, чые пакручастыя лёсы, безумоўна, вартыя ўвагі. Аднак асабліва істотна адкрыць выхаванца круглай плошчы і 50-й школы, які не толькі стаў вальнадумцам, у савецкім уяўленні антысаветчыкам, але і беларускім пісьменнікам, які піша не савецкай, а проста беларускай мовай. Значыць, я такі, як мінімум, не адзін.